Вітаю, даражэнькія! Чытаем кніжку Юі Вісландер і Свена Нурквіста «Мама Му у басейне». На падворку, побач з кароўнікам, у якім жыве мама Му, усё ішло, як заўжды. Малы дапамагаў бацьку рамантаваць трактар, гаспадыня карміла курак, сабака спаў сабе ля будкі. Побач на лузе пасвіліся каровы. Неўзабаве прыляцеў крумкач. Ён шукаў маму Му, аднак сярод кароў мамы Му чамусьці не было. Мама Му стаяла з роварам на дарозе. Крумкач сеў на стырно. «Кар, мама Му, і што ты тут робіш?» «Прывітанне, Крумкач. Мы з Лінай едзем у басейн. Уяўляеш, там можна праехацца ў трубе, а яшчэ атрымаць сапраўдны медаль». «А ёешкі, ушчыкніце мяне за пёркі! Каровы не атрымліваюць медалёў, каровы не катаюцца па трубах, бо могуць у іх захраснуць». Тут на ровары пад'ехала Ліна. «Паехалі хутчэй, мама Му, пакуль нас не заўважылі», – паклікала яна. «Бывай, Крумкач!» – развіталася мама Му і паматляла рожкамі. «Бывай здарова, дарагая карова!» – памахаў крылом Крумкач. «Ты там да ніткі вымакнеш!» У басейне дурэла процьма народу. Нехта скакаў у ваду, нехта даваў нырца, а некаторыя проста плавалі. Тут струменілі вадаспады і каціліся хвалі, высіліся горкі і трампліны, а яшчэ расло шмат зялёных раслін, нібы ў джунглях. «Цур я у трубу!» – закрычала мама Му. Тым часам Ліна скочыла з трампліна. «Му, зараз я занырну! Нагамі ўперад! Глядзі, Ліна! У-му!» – закрычала мама Му. На сцяне вісела шыльда са значкамі, якія выглядалі ўсё адно як сапраўдныя медалі. «Глянь, мама Му!» – паказала Ліна на адзін значак. «Вось гэта майстар. Яго даюць тым, хто ўмее затрымліваць дыханне пад вадой 5 секунд і можа пускаць бурбалкі». «Ну, і я так магу», – сказала мама Му. «А вось срэбная рыбка. Яе калісьці атрымаў наш малы. Ён скочыў у ваду з борціка і праплыў аж на 25 метраў». Мама Му паказала капытом на яшчэ адзін значак. «А гэта што і за што? Які прыгожанькі!» «Залатая рыбка. Ведаеш, гэты значак атрымаць вельмі складана», – патлумачыла Ліна. «За яго трэба скочыць у басейн і праплыць 25 метраў на глыбіні». «О, я хачу такі!» – паведаміла мама Му. Мама Му плыла і адфырквалася, а з вады тырчэлі толькі галава і хвост. «Давай, мама Му, не спыняйся!» – заахвочвала маму Му Ліна. «У цябе атрымаецца!» Пасля заплыву мама Му адпачывала ў дзіцячым басейне. Вады там было, па праўдзе кажучы, налілі кату па пяту, але затое яна была цяплейшая. «Я тут крыху паспу», – прамямліла мама Му. У сауне стаяла моцная гарачыня. У мамы Му сталі заплюшчвацца вочкі і абвіслі рожкі. «Звычайна, тут усе сядзяць на рушніку, але ж калі ў цябе ёсць хвост, дык лепей падаслаць 2, – задуменна прамовіла мама Му. Крумкач сядзеў на дрэве і выглядаў вельмі засмучаным. Мама Му паказала яму маленькую скрыначку. «Адгадай, што я прывезла з басейна, Крумкач!» – загадкава прамовіла яна. «Заплюшчы вочы, тады пакажу». «Ушчыкніце мяне за пёркі!
Як же я убачу, калі заплюшчу вочы? Убачыш, калі ласка, Крумкач, заплюшчы вочы. Мне няма калі, мамаму, трэба ляцець. Ну пачакай, Крумкач, паглядзі. Раз, два, тры. Мамаму адчыніла скрыначку, і Крумкач зазірнуў усярэдзіну. Што гэта такое? Залатая рыбка, Крумкач. Я атрымала яе, бо праплыла ў басейне 25 метраў на глыбіні. У Крумкача апусціліся крылы. На глыбіні, уздыхнуў ён. Ну, Крумкач, ды глянь ты, хіба ты не рады, што мне далі медаль? у басейне. Кар, там же паўсюль вода, жах. Яна мокрая, забедаваў Крумкач. Мама-му засмуцілася. Яна думала, што Крумкач парадуецца за яе. Яна ж праплыла цэлых 25 метраў і атрымала сапраўдны медаль. Тут Ліна шапнула нешта на вушка маме-му. Ну, Ліна, твоя ідэя просто цуд, адказала мама-му. Мама-му зазірнула праз акно ў пакой малога і Ліны. Дзеці там нешта майстравалі. На стале валяліся аркушы паперы, нажніцы, клей і залатая фарба. Ліна загнула аркуш і зрабіла птушыныя крылы, а малы склеіў іх ды пафарбаваў. Дзякуй, малы, што даў нам свой медаль, срэбную рыбку, сказала Ліна. Так, ты малайчынка, пахваліла мама-му. Мама-му паклікала ўсіх кароў на двор, дзе яны сталі ў кола і пачалі чакаць. Нарэшце прыляцеў Крумкач. Кар, што вы тут усе робіце? Занепакоіўся ён. Чакаем цябе, Крумкачык, патлумачыла мама-му і загадкава усміхнулася. Ага, нам усім хочацца паглядзець, як ты атрымаеш медаль. Ушчыкніце мяне за пёркі, мама-му! Ты ж у курсе, што я не ўмею плаваць. Але ж ты ўмееш лятаць, адказала мама-му. Вось праляці, калі ласка, 25 метраў высока ў паветры, потым дай нырца з даху кароўніка, і тады атрымаеш сваю лятучую рыбку залатую. Кар! Залатую рыбку? Лятучую? Не паверыў Крумкач. Мама-му кіўнула. Крумкач выпрастаўся. Ха! Праляцець 25 метраў? Ды лёгка! Шаноўныя спадарыні і спадарыні! Трымайцеся за рожкі, кароўкі, бо зараз вы пабачыце лётчыка аса, закрычаў ён. Му, му, загаласілі каровы, і Крумкач стралой прыпусціў высока-высока ў неба. Зараз яны пабачаць такое, чаго не бачылі ніколі ў жыцці, сказаў Крумкач сам сабе. Наперад, Крумкач, я лячу 10 метраў, 20, 30, 40. Всё ў парадку, Крумкач, 70, 80 метраў. А вось я перакульваюся ў паветры і лячу на спіне. А зараз я прыземляюся на дах кароўніка, але ап! Ну, давай, Крумкач, закрычала мама-му. Цяпер засталося толькі даць нырца з даху кароўніка і медаль твой. Толькі гляньце, даражэнькія каровачкі, на мяне, крыкнуў Крумкач. У-у-у! Ён склаў крылы і каменем рынуўся ўніз. Цяпер медаль дакладна ў маёй кішэні, закрычаў ён. Але пакуль што не прыземляюся. Глядзіце, якія фінты можа ўрэзаць шэрая маланка. І Крумкач даў нырца яшчэ раз проста на кароў, якія спешна прыгнуліся. Ух! Крумкач развярнуўся ля зямлі і зноў узняўся ў неба. У кароў ажно дых заняло.
Крумкач перакуліўся ў паветра, імгненна завіс на крылах і ўрэшце прызямліўся між кароў. Каровы гучна зарыкалі ды запляскалі ў капыты. З вашага дазволу уручаю гэты залаты медаль Крумкачу шэрай маланцы, урачыста абвясціла мама Му. Крумкач адкашляўся. Дзякуй, вялікі дзякуй. Для шэрай маланкі гэта было зусім нескладана, сказаў ён. Увечары Крумкач уладкаваўся побач з мамай Му. У кароўніку панавалі утульнасць і спакой, толькі жавалі сваё сена каровы. Я ніколі раней не атрымліваў сапраўдных медалёў, прызнаўся Крумкач. Я ж не люблю плаваць. Ну, Крумкач, але ж ты любіш лятаць, і ў цябе ўсё цудоўна атрымалася, сказала мама Му. Праўда? Кар! Насамрэч у мяне усё заўжды цудоўна атрымліваецца, ганарліва заўважыў Крумкач. Хтосьці не ўмее плаваць, але лятае як маланка і таксама можа атрымаць свой медаль. Вось так. Гэтая гісторыя вучыць нас таму, што зусім не важна, што пра цябе думаюць іншыя. Калі табе вельмі хочацца навучыцца плаваць ці проста павесяліцца ў вадзе, то трэба спрабаваць. Не бойцеся быць адважнымі і марыць пра немагчымае, як гэтая слаўная карова мама Му. І вы атрымаеце сваю ўзнагароду за смеласць. Ну а Крумкач, хоць ён часам любіць пабурчэць, але ж усім нам вельмі важна, каб нас пахвалілі і заўважылі. І мама Му зрабіла ўсё, каб падтрымаць сябра. Ну а зараз надышоў час адпачываць. Жадаю вам заўтра знайсці свой залаты медаль у нейкай добрай справе. Дабранач, мае даражэнькі.